Гродно, это белорусский Львов. Можа за гэта вам увесь час так дастаецца? Все хотели уже жнівную адпачынкі пайсці, мы ж думали, что будут выборы, як заўсёды ў Беларусі. Было і стала. Ну, короче, сломали мне журналиста. Што раздражняе гарадзенцаў? Секту свидетелей 80%. Гродно – першы вольны горад. Здароўкі, вы слухаеце падкаст «Глыбінны народ» Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Евген Меркіс. Паехалі! Рухаемся на захад і спрабуем разабрацца ў тым, як і чым зараз жыве Гродно. І мой сённяшні госць Алексей Шота, галоўны рэдактар і выдавец Гродно Лайф. Мае вітанне, Алексей. Прывітанне. Самае першае пытанне ў нас у большасці выпускаў пра рэгіёны заўжды датычнае мінулага года. Як ваш горад перажыў падзеі жніўня 20-го і тое, што пасля гэтага адбывалася? Перажылі, бач, я з тобой размаўляю, значит, жывыя. Канешне, са стратамі, як усе. Калі казаць пра мясцовую нейкую актыўнасць, наогул пра мясцовую грамадзянскую супольнасць, шмат хто з'ехаў, шмат хто знік проста з поля зроку. Але, я бы не сказаў, што такі прям тотальны разгром. Вось тут Кірова 3, адкуль я з табой трымаю сувязь. Наша рэдакцыя такі рассаднік нячэсных і антыдзяржаўных настрояў. Все яшчэ на волі больш-менш працуюць. Так, гэта цэнтр гарадскога жыцця, нашы суседзі, пляцоўка, на якую зараз ціск ідзе, крама адметнасць, крама цудоўня і так далее. Такі беларускі грамадскі цэнтр. Больш-менш трымаем абарону, хаця я заўсёды кажу гасцям, хто прыязджае там з Мінску ці іншых гарадоў, што у нас вельмі зручнае месца. Кірова 3 мы, Кірова 1 это 10 метраў адсюль турума. Калі накрыюць, то нават можна пешкі схадзіць у турму. Все зручна, для нас, для іх все ок. Апошнія уже некалькі інтэрв'ю розных там даваў і нейкія размовы. Я уже прыйшоў да высновы, што прачнуўся раніцай у сябе ў ложку, а не на нарах, так? І на вуліцы тебя не застрэлілі дзе-небудзь у натоўпе. І дзень удался, да, все хорошо, можна жыць дальше. Так. Простыя радасці беларусаў у 2021 годзе яны, відаць, сапраўды такія. Але калі раскрыць больш падзеі мінулага года, прынамсі ў першыя тыдні пасля выбараў складвалася ўражанне, што Гродно знаходзіцца ў лідарах пратэснага руху. Мясцовыя ўлады ў пэўны момант нават ішлі на саступкі і абяцаліся, здаецца, забяспечыць гук на плошчы, не замінаць людзям збірацца, і гэтага не назіралася ў іншых гарадах. Як так? Сапраўды была такая адметнасць горада нашага тым, што тут былі, па-першае, вельмі вялікія пратэсты, вельмі шмат людзей збіралася на Т6, ці не ўвесь Азот праз паўгораду ішоў і так далей. Людзі сустракаліся на плошчы, там дзесяткі тысяч былі. Калі пра самы вялікі мітынг, это хіба 16 было жніўня, казалі, што, маўляў, до 40 тысяч чалавек. Падлікі Радыё Свабода, я ім не веру, конечно, тых 40 там не было, там фізічна немагчыма. Але за 20 дакладна, да, то есть нават у 2 разы паменшыць, то это все роўна касмічная лічба, для горада, а калі 40, правда, это ж больш за 10% насельніцтва горада, просто неверагодна. І быў моцны ціск на чыноўнікаў тады, не толькі ціск, просто такой ананімнай плошчы, натоўпу людзей масы абезлічанай, да, як кажуць. Быў ціск на месцах, на прадпрыемствах такіх буйных, там реально рабочие Азоту, хімвалакно, Гродно-Жылбуд тады вельмі добра паказаў. Просто прасілі адказу, да, то есть ставілі там пытанні ребром перед чыноўнікамі, хто перамог на выбарах, хто скраў пераможцы, чаму вы нас б'еце. Моцна вельмі стаяла пытанне, нават такое банальнае, скажем, як дайсці на працу супрацоўніку Азота, каб яго па дарозе не збілі, як увечары з вечернай змены вяртацца, каб просто выпадкова, нават калі ты абсолютно палітычны чалавек, як выпадкова не трапіць пад дручкі. Бо сітуацыя была вельмі напружаная першыя дні. Мы працуем у цэнтры, і просто калі до 6 вечара, першыя дні пасля выбараў, не выйшаў з працы, то все, ты, значит, до 3 ночи на працы застаешься. Бо уже пасля 6 вечара ты выйшаў, то есть 99% тебе там схопіць. Просто было страшна і небяспечна. Людзі нават, можа, я думаю, многія не столькі там на палітычныя выбарчыя тэмы рэагавалі, как на тое там все беззаконне, якое адбывалася. Пад гэтым ціскам, да, унікальны выпадак, улады вымушаны былі на пэўныя мінімальныя саступкі пайсці. Забаўна, я званіў нашаму старшыні выканкама Вячеславу Браніславовичу Гою, акурат у той дзень, калі была першая такая сустрэча на плошчы, калі чыноўнікі выйшлі. Першая, лічыце, апошняя. І раніцай пытаўся, што вось там у нейкім горадзе, я не памятаю, што это было, Жлобін, ці што я зараз магу блытаць, дзесьці там мэр, маўляў, выйшаў да людзей, да, мы яшчэ ведаем таксама у Ваўкавыску у нас у Гродненскай обласці, хтосьці з выканкама выходзіў да людзей пагаварыць. І вось пытаюся, Вячеслав Браніславович, вы прыйдзеце да людзей на плошчы пагаварыць? Вы ж типа мэр, да, там, хаця з мэраў няма, конечно, у Беларусі, это все фейк, а не мэр. Ён такой кажа, што нет, не планирую сейчас с людьми, і наогул там, маўляў, мяне
меня там нервы, сердце шаліць, вось там ціск космічны, еду в больничку лечиться. И самое забавное, что в той самый вечер он все-таки вышел. Хотя ранее сказал, нет, я не буду с людьми разговаривать. Зачем? Он вечер вышел. Ну и также хутка сышоў, да, под ціскам зноў-таки вельмі незручных пытанняў. Ну и тады стало зразумела адразу, что просто няма пра што гаварыць з этими чиновниками. Ладно, яшчэ калі вось выканаўчая ўлада на местах, такія як старшыня гарвыканкама, а прыехаўшыя до нас з город депутаты парламента ў Мінску ад наших округов гродзенскіх, это просто іншы свет. То есть, ну, і там бачна, што людзі адрываныя ад жыцця максімальна. Ім кажаш простыя рэчы пра тое, што там выборы скралі, тут людзей забіваюць. А нет, наши дети с вашими играют на одних площадках, я всегда за медицину родил, я 50 лет проработал там в медицине. Про что ты кажешь, человече, что за лухта? Ну и вот под таким моцным солидарным ціскам плошчы удалось добиться, сколько там, 1,5 дні свободы, ну там литерально, день-два, калі были легальные митинги. Их там лічыць, что задним числом легализовали, потом амаль что задним числом их делегализовали. Так, але да, як минимум 1 ці 2 митинги были такие, где была электричность ад улады, гук, где все было легально, люди не боялись. Я думаю, потом, конечно, не атрымалі мясцовые наши чиновники по шапце, что вы тут вытворяете. Тому адразу потом сюды прилетел Лука, довольно хутка так поменял старшиню аблвыканкама, выступил на площади, там этих секту свидетелей 80% подтримал, как бы мясцовую. А при этом мы ведаем, что Лукашенко, ну, не любит Гродно, вельмі сюды минимально ездить, там за 25 годов, может, 4 разы. То есть, ну, нема такого региону іншого, куды он так мало приезжал. Приехал, и вот после гэтага, конечно, коли улады дали заднюю эту передачу и сказали так официально, что все, теперь все будет нелегально, будем карать, адразу моцна зменшилась, конечно, колькость удзельнікаў всіх гэтых мітынгаў. Зноў жа форма, як дамагліся гэтага у нас, не то, что вот люди на площади там крычэлі, а все ж таки сфармаваўся нейкі камітэт, які меў пэўны давер плошчы, люди, нехта з палітычным бэкграундам, партыйным, нехта новую паліт, рабочие теж, хімвалакно, азот, бізнес, грамадская сфера, вот дзяжы хоспіс і пёстрая кампанія актывістаў, больш ці менш палітычных, прыйшла ў гарвыканкам, я быў на этой размове з імі, калі стаяла пытанне легалізацыі мітынгаў, там вызвалення людзей затрыманых. Наш журналіст Руслан Кулевич тады яшчэ, наколькі я памятаю, сядзеў, ці калі ўжо выйшаў, то у нас стаяла пытанне, каб адмянялі судзімасці ўсе гэтыя, так, і ну, это там 7, 10, 15 сутак каму крыкі давалі, што незаконна. І я памятаю ту вельмі напружаную размову, і як чыноўнікі кожную секунду стараліся звесці размову ў іншы бок. Там забаранілі здымаць, забаранілі весці прямую трансляцыю, но как бы я ж не быў бы журналістам, каб этого не зрабіў усё роўна. Хоць нібыта нельга, но я там потым патлумачыў, што я типа этого не слышал. Таму я все стримил в інсту, і весь город мог бачыць, што ну, увиливают по-страшнаму, адразу пераводзяць пытанне на іншую тэму зусім, каб толькі по существу не говорить. Ну и пасля там добрые гадзіны такого забалтывания просто наши активисты встали и сказали, тут нема з кім размаўляць, это все там прокурор, так, начальник УВД, УС Гродзенского выканкама, там КДБшник, іншыя там чиновники, депутаты. Ну это просто размовы горохом об стену. Это можно с люстэркам так размаўляць сваім, нават прыемней будзе, чым з імі, больш сэнсу. І сышлі. І вот дагэтуль такая думка, ці это было правильно, ці не, ці варта было дэманстратыўна сыходзіць. Ну, хутчэй все скончылася по любым выпадку, якая бы тактика не была, скончылася б так, як скончылася. Так. Это значыць, зараз частка тых удзельнікаў перамоваў, тых моцных актывістаў, якія ўзялі на себе адказнасць гаварыць ад плошчы, частка з іх за мяжой, такі як там Оля Велічка, дырэктар дзіцячага хоспіса, на яе крымінальная справа заведзена, частка просто засела не то, што такім падполлі, але ну, актыўнасць снізілася. Але так, это некалькі дзён далі падставу, там я памятаю, онлайнер рабіў вялікі рэпартаж, іншыя пісалі, што Гродно там першы вольны горад, да, Гродно унікальны выпадак. Вось у мяне такі гадзіннік ёсць наручны, зараз я ў ім з пагонькай, такі простенькі, а ззаду на покрыўцы это металічнай, з якой механізм хаваецца, там выгравіравана герб Гродно, але з того губерты напісана Гродно першы вольны горад. Это кшталту такія гадзіннікі для ветэранаў рэвалюцыі тут рабіліся, вот у мяне такі ёсць. Прыемна, да, што мы першы там і апошні вольны горад. Ну, здаецца, это такая рэч, которая ўжо нават вот менш году прайшло, она стала больш такой легендай, да, заміфалагізаванай. Я думаю, што ў будучым это будзе такой адна з гарадскіх легенд моцных, дзе все будзе такое светлае, класнае, якія мы былі крутыя, не рабілі памылак, вот толькі не хапіла сілаў. Я бы зараз і не аналізаваў таго ўсяго, што адбывалася. І занадта блізка я да гэтага ўсяго сам быў, і не так шмат часу прайшло, каб аналізаваць, да і не моцны я аналітык. Але факт такі быў, да, вот бачыш, я гляджу, все яшчэ Беларусі памятаюць пра гэта, раз ты пытаешься. Атрымліваецца, што для таго, каб прысмірыць гэты мяцежны край і гэты мяцежны, сапраўды вольны горад, у вас прызначылі нават новага кіраўніка аблвыканкама і пачаліся рэпрэсіі. Як у цэлым гэта адбілася на жыцці горада, можа, калі параўноўваць з іншымі гарадамі па адчуваннях? Вось было і стала. Шмат людзей у вас з'ехала, багата установаў у выніку закрылася. Цяжкавата параўноўваць з іншымі гарадамі, канешне, не валодаю настолькі добрай інфармацыі, як па Гродні. Удар быў моцны, адчувальны, адразу пачалі там прыходзіць вось з пэўнага моманту вельмі актыўна. Пажарныя, там МНС, участковыя па розных пытаннях, там дзе ў каго сцяг в акне бачылі, дзе ў каго не так агнетушыцель, так, у офісе. Асабліва это вот моцна было пасля
этой великай всебеларускай забастоўкі імя Ціхановскай, там, да, памятаеш, 26 хіба кастрычніка, калі вось усім, хто не адкрыўся ў той дзень, потым да ўсіх прыйшлі. Неважна, якая была ў цябе афіцыйная прычына, там санітарны дзень или просто пива нет, але ты не открыл там свое заведение и все. И многие тады позачиняліся. Ну, как бы это ж не были белорусы, калі б не знайшлі лазейки. По-моему, амаль усё, что зачинялася тады, у той ці іншай форме перарадзілася. Ведаеш, что зарэгістраваць юрыдычную особу новую, это один день у Беларусі, это не складана. Перапісаць бар на кагосьці. Ну, то есть все ахвяры рэпрэсій збольшого такія кшталту, як вот нейкія бары, кропкі, чебуречныя, ну, что за угодно. Позиция каго была вядомая, як бізнесоўцаў, месцы, якія можна назваць там культавымі нейкімі, ну, хотя слово этого ненавижу, конечно, якія стваралі там гарадскую прастору, былі адметнымі. Яны жывыя далі, ну да, можа ж цяжэйшае стала, але, як бы думаю, удар мы это годна перанеслі. Конечно, паглядзім, што будзе далі, бо нас таксама рэпрэсіі так не адразу моцныя былі. Ну там да Руслана там затрымалі, руки паламалі, ну зажывёт как на сабаке. Руслан, ну, магутны чувак, там былы вайсковы спецназавец, хто там ён. Калі такія фармальныя рэпрэсіі, то прыйшлі да нас па агнетушальніку, што у вас типа нешта не так па правілах бяспекі пажарнай. Ну там былі мінімальныя нейкія недаробкі, таму мы іх хутка вырашылі, нам не змаглі нічого пред'явіць, просто такое вуснае нават не папярэджанне, а рекомендацию выдали, что полепшить. Ну, але таки был звоночек перший. Понятно, пожарные просто так не ходят, ясно, чего не пришли. Тем больше, коли тут по соседству на Кирова-3 ходили там МАРТ, Госстандарт хіба нават. Ну, хто мае магчымасць юридичных особ, хто займаецца коммерційнай дзейнасцю, щемаць, ты ходили. Потым, мацней удар, да, это в обшук. Ну, в обшук, да, там технику забрали, але все на свободе, никто не сидит, и все вроде ок. Трохи почекали после в обшуку, материалы справы допрацавали, опа, штраф, там 12 тысяч рублей. Ну, это уже отчувально, да. Ну, коли вот будзе далей так ісці, прогрессуючи, да, як там прогрессивная шкала податкообкладания, то вот после штрафа 12 тысяч должны уже, наверное, какие-то справы там с турмой быть, что ли. Не знаю, тяжко сказать. Я лічу, что город реально годно перенес такие выпробования, не глядячи на то, что там амаль усіх, кто был активно, спробовали там закатать в асфальт, ну, все больше-меньше живые и працуюць, да, активность зменшилась. Так разные причины могут быть. Мяжа закрытая, там, некие партнерства с замежными партнерами нема, да, там, коронавирус, іншыя обмежевания, агульный экономичный спад. То есть, я лічу, чисто брать палітычныя нейкія рэпрэсіі, гродна, реально годна іх перанес. То есть могло бы значна горш, конечно. Мне больше всего шкада тых людей, которых мы страцілі, хто мусіў з'ехаць за мяжу, потому что зразумела, что пакуль ситуация не зменится, никто з іх не будзе мець магчымасці вернуться. А там реально і моцныя журналісты, наш коллега Руслан, і грамадскія дзеячы такія адметныя, хто шмат рабіў і хто быў нашим добрым сябрам. Это крыўдна, конечно. Але мне здаецца, што ёсць і пэўнае адрозненне ў плане таго ж самага ціску на трэці сектар, на журналістаў. Можна ў прыватнасці прыгадаць гісторыю з тваім выданнем «Гродна Лайв». І мне здаецца, што такога ціску на незалежныя парталы, як у Гродні, ці ў тым жа самым Брэсце, ўсходнія рэгіёны не ведалі. Так, у жніўні, увосень былі прыцісканні, па-рознаму ўздзейнічалі на іх, але на дадзены момант, ну, я не магу прыгадаць гісторыі, каб у Гомлі і Магілёве вось так цяжка зараз было. Ну, я не згодны. Слухай, ну, вось Гомель, это наши коллеги, добрые сябры, сильные новости, да, так само чальцы ассоциации выдаўцоў рэгіянальнай прэсы, так само, як і Гродна Лайф, як і там все эти брэсцкія газеты, Інтэкспрэс, іншыя все наши коллеги. На іх раней, чым у нас пачаўся ціск, можа памятаеш, у лістападзе, здаецца, мінулого году, там такі моцны быў прэсінг на сильные новости, а яны ж выдаўцы фактычна і Магілёв онлайн портала, іх же там цягалі, так само і суткі штраф, такі быў канвеер, там каля тыдня, каля я памятаю, там усіх, кого могли, покарали. Ну так, зразумела, это такое педагогічнае ўздзеянне, да, бо это были короткие справы адміністрацыйныя, да, там покарали, там суткі, там ці грошы спагнали, и все, далей працуюць, все хорошо. Многим хапае і такого, что колькі гісторый было, человек упершыню ў жыцці потрапіў на суткі, ці на нейкі моцны штраф сразу сваливает за границу. Ну, как бы, я не оцениваю таких людей ніяк, ни хорошо, ни кепска, маю справа. Як бы, кожны мае права жыць у бяспецы. Я перакананы, што вельмі многія, калі б сткнуліся таким ціскам, як сильныя новости, то яны бы, можа, і спынілі дзейнасць, а тыя працуюць. Ну, Гамельчукі малодцы. Але правда, на захадзе ціск заўсёды быў мацнейшы. Гістарычна, ну мне так здаецца, так? Яшчэ з сярэдзіны 90-х, з пачатку 2000-х, да, калі была першая перарэгістрацыя грамадскіх арганізацый, там многіх зарезалі. У нас же ў Гродні вот в канцы 90-х была адзіная ў Беларусі рэгіянальная асацыяцыя моладзевых арганізацый. Ну, калі ведаеш, есть такая рада, да, моладзевых арганізацый беларуская, якая там шмат гадоў падполе, а у нас была такая рэгіянальная, нідзе ў рэгіёнах такого не было, іх там зарезали. Много кого поликвидовали, ну, как бы сдавна, еще початку 2000-х, в околицах этих других выборов, да, коли там, помнишь, Домаш, Гончарик, и такая дивная история была. И с того часу, ну, как бы, традиции
пазіцыя моцнага ціску на захад, она захоўваецца, і таго, каб тут вока мець, да, вот паставілі смотрящим за обласцю Караніка і Караева потым, это ж не выпадкова. Ну, па-першае, зразумела, што лавка запасных адносна все-таки кароткая, так, у Лукі. Ну, это факт, да, не так много есть таких моцных фігур, якія можна ратировать. І, конечно, поставили их, ну, потому что область такая бунтаўнічая. Яшчэ про захад, что сказать про Брест можна, так, там выданне нашай добрыя сябры, выданне Бінокль, так, якое я вельмі паважаю, на якое я там заўсёды раней яго чытаў, глядзеў, там штосьці, нейкія ідэі падтырівал, яны, можа, штосьці у нас, мы добрых адносінах з імі. Вось яны ж не выходзяць са студзеня, фактычна, хаця, ну, ім как бы нічого не замінае, па ідэі выходзіць, але была заведзена крымінальная справа на выдаўцоў, калі не памыляюсь, на сваякоў выдаўцоў, і все этого хапіла, каб выданне прыпыніла дзейнасць, хіба рахункі паарыштоўвалі, уже не памятаю. Вот это да, это может быть, я пагаджуся з табой, што может не наш прыклад, а прыклад Бреста, он такі самы жорсткі. Мы-то ладно сплатілі і працуем далей, а вот Бінокль спыніў існаванне. Да, Баранович таксама это захад заходнікі, і таксама на Інтэкспрэс троху менш па грашах штраф, але такі, скажем, адметны не сваім памерам штраф, а адметны вельмі дзіўнай фармуліроўкай, так, тое, што типа экстрэмісцкае інтэрв'ю з Ціханаўскай, оно экстремистское, потому что просто это интервью с Тихановской, так? Там же им не потлумачили, что, какие моменты, какие фразы, сказы. Там, то есть сам принцип того, что берешь интервью Тихановской, ты уже экстремист. Вот это круто, да? То есть в этом плане, конечно, Интерэкспрэс нас обскакали. Больше крутый у них повод для репрессий. Так, у нас просто экстремизм. И там ведомые моменты, а у них экстремизм такой, скажем, как это сказать, экзистенциальный, что ли, экстремизм у них. Я бы так его назвал. Я бы не сказал, что на усходе прям все спокойно, а у нас все плохо, але погоджуся с тем, что мацнейшие репрессии у нас, але так просто заўсёды было. Это не пытанне 20-го года, 21. Так было заўсёды. З 96-го. Зразумела. Можа, тады больш раскажаш пра вашае выданне, што адбывалася з рэдакцыяй, супрацоўнікамі, супрацоўніцамі, як вы зараз пачуваецеся? Ну, мы працуем далей, у нас все хорошо. Что тут скардзіцца на жыццё? Нас как бы ніколі асабліва не любілі ўлады. Не буду казаць, што мы прям неяк былі такія коцікі, партнёры, і все было окей. Але прынамсі раней з намі гулялі, часам бралі трубку, адказвалі на пытанні. І гэта было, ну, такое, больш-менш нармальная праца журналісцкая. І мы раней не былі СМІ афіцыйна, да? Зараз нічого не змянілася, мы так, як і раней, не СМІ афіцыйна, але ўжо нам не адказваюць на пытанні. То есть наша боку не памянялася нічога, да? Памянялася выключна становішча ўладаў. Ніколі не было у нас нейкіх суперадносінаў з уладамі. Раней з намі размаўлялі прынамсі, але заўсёды мы былі падазроныя. І нават яшчэ да выбараў такія пачаліся непрыемныя сітуацыі. Вось у 29 мая затрымалі ў Гродні Ціханаўскага. Вельмі хутка пасля этого мяне выклікалі ў гарвыканкам па пытаннях парушэнню закону о рэкламе. А мы фактычна былі там першымі, хто даў эту інфармацыю. Нам пашанцавала, мы ў самым цэнтры знаходзімся, і проста Руслан змог быць хутчэй. То есть там быў канец мітынгу, все журналісты разышліся, і тады пачалося затрыманне Ціханаўскага, і жонка Руслана звоніць, типа, ты дзе, вяртайся хутка, типа, тут самая жесть. Пасля гэтага, ну, то есть нашы фоткі былі на і Тартас, там Reuters, не ведаю, BBC, ну, касі усюды, бо адзін з самых таких блізкіх зробленыя былі да ўсёй этой сітуацыі. А і пасля нас выклікалі ў гарвыканкам пагаварыць наконт парушэння закону о рэкламе, і знайшлі там нейкія фатаграфіі з матэрыяла пра адкрыццё новай установы, там бачана на фота цэны алкаголю. Ну, там, да, сапраўды, калі вельмі прыгледзецца, можна было. Ну, все, это ж у нас прыраўніваецца да рэкламы алкаголю. У нас наогул такія законы, што можна как хочаш там круціць, калі хочаш кагосьці пакараць. І стала зразумела мне адразу, што пытанне зусім не парушэнне закону о рэкламе, што раней нікога б не зацікавіла эта публікацыя, і это мнімае парушэнне, калі б не тое, што мы так асвятлялі затрыманне Ціханаўскага. І таму это быў такі першы званочак. Потым цягам кампаніі было паспакойней, канешне, хаця былі ў мяне размовы з нашым старшынём гарвыканкама Мечславам Гоем, які казаў, што ну чого вы не гнетаеце абстаноўку, людзі там на взводзе, людзі напряжены, все можа зарвацца, чаму вы там накаляеце, там, да, ну то есть это мы накаляем, да, атрымліваецца, а не яны. Адна з самых балючых для нас сітуацый это здарылася ось у першыя дні пасля выбараў, 10 ці 11 жніўня, я ўжо не памятаю дакладную дату, калі затрымалі нашого корэспандэнта Руслана Кулевіча, ён такая зорка гарадская, самы хуткі журналіст на ровары лічыцца у нас. Былі гонкі там афіцыйныя, і ён там і наш канкурент сайта Неўгродна. Той быў на машыне, а Руслан на ровары, і Руслан абагнал яго. І, типа, статус самого хуткага журналіста. І ён такі сапраўды вулічны рэпартёр, такі, ведаеш, як у старых фільмах або кнігах, такіх уже не робяць. Як там, не знаю, час там 20-30 гады да вайны, где-то там на захадзе такі класічны корэспандэнт, такі ўсюды ганяе сам, то есть, ну, нема нейкіх інтэрнетаў, месенджераў, просто ўсюды сваімі там нагамі ці роварам дабіраецца, все з палей, все выключна з уласных назіранняў. То есть, такой вельмі олдскульны чувак. Ну, караці, зламалі мне журналіста найлепшага, реально зламалі, то есть, сапсаваўся ён пасля этого. Чалавек, как бы, упершыню потрапіў на суткі, еще так не просто там на сутки за что-то, что там, не ведаю, хулиганил где-то чуть-чуть, бо яго ж там нормально збілі. Потым доўгі такі працэс быў прышэсця ў сябе назад. Ну, у выніку
памятку, Руслан з'ехаў за мяжу, працуе зараз эксклюзіўным карэспандэнтам у Польшчы, ну раней быў у Латвіі. Ну окей, а гэта вялікая страта, вось такі журналістыку трэба рабіць на месцы. І з таго, што я бачу зараз, што адбываецца, так было заўсёды. Это зноў такі, это не зараз, это было так з, не знаю, конца 90-х, нічого не змяняецца. Тактыка гэта рэжыму была заўсёды людзей выціскаць за мяжу па магчымасці. Вот, ну калі хтосьці такі упёрты і не хоча нікуды ехаць, типа які-нибудь там, не знаю, Калеснікава, там Золотава, да то угодно, хто сядзіць зараз, то не з'ехаў, да, хаця там мог і цалкам. Ну, такі сядзяць. Але как бы больш зацікаўлены нашы ўлады, каб людзі з'язджалі. Конечно, это працуе зараз. З'язджаюць людзі, ну, это космас, якія колькасці людзей звальваюць з этой краіны. І яны ж не вернуцца, пакуль нічого не зменіцца. Да і калі зменіцца, не факт, што многія вернуцца, ну, в сэнсе. Тут яшчэ колькі нам знікне дзесьці лука, і там яшчэ потом 20-30 гадоў будаваць нармальную краіну, а все это разгребаць. Ну, то есть, это ж відавочна, што не все так просто. Руслан ператварыўся ў замежнага корэспандэнта. Вельмі моцнае выгаранне. Это вот тое ж, пра што раней заўсёды былі нейкія там вебінары, семінары пра прафесійнае выгаранне, а вот мы это побачили на практыцы, як это выглядае ў жыцці, з ім кожны сутыкнуўся. Таму стараліся мы ўжо, па-першае, менш працаваць, просто аб'ектыўна. Мы ж все хацелі ў жніўні ў адпачынкі пайсці, мы ж думалі, што будуць выбары, як заўсёды ў Беларусі. Там адзін вечар пакрычаць, памахаюць сцягамі, у лепшым выпадку, ці там, як у 15-м, ні халеры не было. На наступны дзень пойдуць на працу і забудуць пра гэтыя выбары. А тут нас беларусы здзівілі, прыйшлося яшчэ больш пахаць, і мы фактычна з мая, там да дзе-то, можа, лістапада, у такім рэжыме дзенна-ночна, без адпачынкаў. Таму зараз, ну, у нас колькасна менш матэрыялаў на сайце, менш абнаўленняў. Мы тут уже не гонім так. Ну, таму што это можна себе загнаць просто реально трапіць у дурдом ці там на аульс. Аульс такія могілкі ў Беларусі, как бы. Крацей, не трэба спяшацца на той свет. Трэба, это па-англійску называецца radical act of self-care, да, радыкальны там акт самазахавання, да. То есть, ну, трэба думаць пра сябе. Типа, все хопіць там думаць пра Беларусь і пра там наших чытачоў, там вырываючы жылы, как бы ты нічого не дасягнеш. Таму зараз мы працуем менш, мы больш адпачываем. Калі была магчымасць у канцы мінулого году, пачатку гэтага, калі там трохі было фінансавае становішча лепшае па выніках году, мы управлялі наших супрацоўнікаў там за кошт фірмы басейны, масажы, там нейкія што-то яшчэ, іх карпаратыў зрабілі. Міні-соцпакет, как бы бонус за цяжкі год. У пэўным сэнсе я нават стал больш чалавечным, можа. Раней там я все жесціл, там мучил сваіх журналістаў. Цяпер я такі добры і уже менш патрабую, таму што, ну, трэба думаць пра людзей. Якія яшчэ змены акрамя этого былі? Кого затрымлівалі? У нас было такое унікальнае затрыманне, я лічу супер затрыманне, рэдактарку спецпраектаў Круднолайф Ірыну Новік, ну, такую, типа, мою намесніцу, можна сказаць. Яе затрымалі, калі яна спрабавала пролететь над Лукой на дроне. Ну, это такая космічная гісторыя, мы такія смелыя, ну і не смелыя, мы просто глупыя, как бы, да. Калі вот был мітынг у Гродні вялікі, Ябацькінг, на якім прадставілі новага старшыню аблвыканкама Караніка. Лука тады быў тут на вайсковым палігоне, і я быў перакананы, што наўрад ці ён выйдзе да людзей. Пасля таго, як это у Мінску там абсвісталі рабочыя МЗКТ, так, і так далей, і он тады кепска выглядаў, тыдні Лукашенко. Я часці не верыў, што, ну, Гродня, прям такім горадзе апазіцыйным выйдзе на плошчу. А нам патрэбны былі картинка. У нас была класная картинка з паветра, з дрона, з белчона-белымі сцягамі, вся плошча белчона-белых сцягоў. Типа, давайте зробім такую самую картинку з этого мітынга чырвона-зялёнага. Іх там меней, будзе прикольнае параўнанне, ну, для архіва, для гісторыі. Ну і кажу Ірыне, калі будзе Лукашенко з'явіцца, то не летай, да, не запускай дрона, тому што это ж адразу конфіскуюць, да яшчэ заберуць цябе. А калі Лукашенкі няма, то летай. Ну, карацей, яна не заўважыла, што он выходит на сцену і запустила дрона. Праз пару хвілін уже служба аховы прэзідэнта перахапіла дрона і увела его там тэхнікай сваёй, Іру з мужам затрымалі. Ну, але, конечно, служба бяспекі прэзідэнта это фірмачі і такія вельмі культурныя людзі. Параўнаць з нашымі ментамі, ну, з міліцыяй, звычайна, беларускай, гродзенскай. І так акуратненько все, вельмі узроўні професійна взяли, так. Калі вы этого делать нельзя, давайте больше так не будете. Взяли тлумачэнні, патлумачылі вельмі культурна, што рабіць, не рабіць. І аддалі дрон, між іншым, только відэо прымусілі стерці. Я быў пэўнен, што все, дрон пропал, да і Іра пропала. Наша вельмі актыўная журналістка Лена Ковальчук, яна вот такі чалавек, скажем, вельмі спачувае ўсім заўсёды. Яна робіць такія тэмы, якія іншыя ці не хочуць, ці не могуць, ці яшчэ па нейкай прычыне не бяруць. Нейкія умоўна абяздоленыя людзі, як это назваць, не знаю. Ну, карацей, людзі ў патрэбе, да. Суды ўсе палітычныя тэмы. Ну, яна, канешне, вось як Руслан адышоў трохі ад працы, і калі ён наўляў сябе пасля этого затрымання, збіцця, яна взяла на сябе фактычна такую працу в полях, то калі реально было небяспечна, калі там это было хавацца там па нейкіх балконах, кватэрах, кустах, там ад міліцыі, ну, карацей, там жэсць. І былі две праверкі, калі я не памыляюся, адносінах яе, там, ну, за хіба парушэнне закону о СМИ, і там 23-34, ну, і все скончилось хорошо, то есть просто трохи нерваў там яе з'елі, але і тэхніку вернули, там, фотик з тэлефонам, і скончили этой праверкі. Адзінае, што, конечно, у нас же IT-дзяржава, да, але все равно трэба все рабіць ручкамі, ножкамі і ездзіць кудысьці. І трэба, калі ты прапісаны дзе-нибудь в сэрцы Беларускай пушчы, ты реально мусіш туды паперецца сваім ходам з участковым паговорить, хотя ты парушыў ты права ў Гродні, да. То самое, як мы заплатили штраф, і я мушу папяровую бумажку занесці судебным исполнителям, что я его заплатил, да, хотя IT-краіна, але без бумажки, типа, папяровай ты нічого
не можаш. Што яшчэ па рэпрэсіях? Ну вот переходзім к апошняму, самому прикольнаму, да, калі панядзелак быў, ці пятніца, да, на 29 студзеня у нас планёрка па выніках тыдня, па лічбах, па дасягненнях, там правалах. Ну, все планёркі праводзім з дома праз Zoom, каб было зручней. У офісе нікога няма ў той момант, і прыходзіць міліцыя ў чорным мапуцы і впісваюць рэчы. Ну, карацей, забралі там тэхніку, притом, ну, дарагую. Мы збіралі некалькі гадоў, фотоапараты, там дрон, аб'ектывы, розныя, адзін комп. Ну, карацей, можа, тысяч на $10, не знаю. Там вельмі крыўдна, вельмі хорошая тэхніка. Дагэтуль не вярнулі на экспертызе. Што там шукаюць, я не знаю. А справу тады завялі за распаўсюджванне экстрэмізма. Маўляў, мы 3 спасылкі на сайце маем, на канал, які нельзя называць. Да, калі прызналі канал Пуцілы экстрэмісцкім, паспрабавалі пачысціць сайт ад спасылак, ну, відаць, я вот 3 спасылкі не знайшоў. Міліцыянт, ну, бачыце, колькі часу у міліцыянтаў ёсць за нашы падаткі працаваць, змагацца з злачынствам. Нехта вот сидзеў, не буду называць прозвішча, то мяне засудзяць. Лазіў па сайце і шукаў і знайшоў у выніку 3 спасылкі на канал Пуцілы, за што мы атрымалі штраф у выніку 11 600 рублёў на фірму і на мяне прыват, як на фізасобу 725 рублёў. Яшчэ комп канфіскавалі. Ну, дзякуй Богу, там пашанцавала, как бы забрали самый отстойный добитый ноутбук, который просто был на офисе, так ничейный, да, такие запасные, с там перевязанной, запаянной 2 раза зарядкой. Ну, короче, вот тут, конечно, милиционеры облажались, это вельмі приемно. Самый танный и непотребный ноутбук конфисковали. Это круто. Остатняя техника на экспертизе дагэтуль, она типа проходит по некой справе невядомой абсолютно. Може вернуть, може не. Ну, ситуации разные бывают. Вот газета Слонимская, да, выдание з огромной историей давней традиции. Наши так само коллеги, партнеры по ассоциации выдавцов оригинальной прессы, так на их завозили там криминальную справу. Была вельмі сур'ёзная сітуацыя, все кіраўніцтва газеты там за мяжу эвакуировалася. Але все потихоньку все вернуліся, ціск спыніўся, яны працуюць далей, хіба только друкаваць не могуць нідзе. Это праблема зараз для друкаваных медыяў. І ім вернули технику, вот это прикольно. У Беларусі, ну, такие дивная ситуация. Как это так? То есть, ну, изъяли, а потом вернули, не конфисковали. Ну, такое редко бывает. Может, коли пашанцуе, то и нам все вернуть. Может, праз полгода. Но я памятаю, от Белсату вертали колись камеры. То есть, все магчыма ў нашым жыцці. Ну, вось это так, калі так коротко описать, это апошнія паўгода пунктавых кропкавых рэпрэсіях. Яны такие, можно их перажить. Яны неприемные, але, ну, покуль ты там не сидишь в карцере, и тебе не дают спать и сидеть, это еще нормально. Это все можно пережить. Мне здаецца, што тут акурат можна прыгадаць некаторыя стэрэатыпы пра Гродна, у прыватнасці стэрэатып, што ваш горад гэта гэткі беларускі Львоў. Можа, за гэта вам увесь час так дастаецца? Это вельмі смешна, ну, калі кажуць, што Гродно это беларускі Львоў, ну, так кажуць людзі, которые не былі ў Гродні, або не былі ў Львове, да, або хутчэй там і там. Потому что, ну, это смешно. То есть нам до Львова як до Луны. Я думаю, что не при маім жыцці, не при якім. Мы нават мінімальна таго ўзроўню не дасягнем. Ну, трэба быць реалістамі. Ничего хорошего нас не ждет. Как бы вот я с такой думкой каждый день просинаюсь и засынаю, и у меня все хорошо в жизни. Я ничего хорошего не жду, и поэтому я очень рад самым мелочам. Але да, стереотип таки есть, и этот стереотип, конечно, не працуе. Там два баки. И в том смысле, что Гродно это круто. Я еще додатково маю такое хобби. Я экскурсовод. І, канешне, я гляджу у мінулы год, і асабліва гэты, нішто не магло прымусіць беларусаў катацца па сваёй радзіме, гісторыю пазнаваць Беларусі, акрамя каранавіруса і Лукашэнкі, да. Цяпер мінулы год і этот беларусы нікуды не могуць паехаць нарэшце, і нарэшце катаюцца па сваёй краіне, пазнаюць у нас тоже нешта цікавае. Это я бачу просто па кліентах, па экскурсіях, якія я там праводжу часам. Ну, пра Гродно много стэрэатыпаў, много розных штук есть прикольных. Прыклад, ну, ты ж ведаеш, як пазнаць там гродзенца, да, усюды, ў любой кропцы свету, да, ён кажа слова «аліш». Ніхто не кажа слова «аліш», а такой гродзенцы выкарыстоўваюць слова «аліш». Ну і там мільён іншых і штук розных класных. Ну і типа, калі ты дастаткова мало ненавидишь Мінск, значит ты фиговый гродзенец, да. Хорошие гродзенцы мусят Мінск ненавидеть всей душой. Ну, так, ой, ну, можно долго говорить на эту тему. Да, калі ты не ведаешь польской мовы, то ты, ну, вообще фиговый гродзенец. Ну и так далее. А якія стэрэатыпы яшчэ цябе раздражняюць і з якімі даводзіцца змагацца? Змагацца? Мне мало что раздражняе ў гэтым жыцці. Я толерантны вельмі чалавек. Мне раздражняюць там, да, мае супрацоўнікі там безадказныя, там, да, раздражняе там былая жонка, раздражняе Лукашенко, але па шчырасці я вельмі толерантны. Прям мяне не крыўдзяць ніякія стэрэатыпы пра Гродно, а некаторыя нават прыемныя, ну не знаю. Это ж, напрыклад, стэрэатып, што Гродно там кантрабандысцкая сталіца. Ну как бы так і ёсць, да, то есть, ну люди тут реально дома 2-3этажныя, по 10 машин покупали за грошы з кантрабаса цыгарет. Это зараз немагчыма уже стала амаль, да. Это кантрабанда толькі на дзяржаўным узроўні, да, там запаковывают на Гродно Азоте цистерны сигареты и везуть. А ранее же как бы это робили мой там батька, и вообще все люди вот в 90-х ввязывались этими сигаретами как патронажем, там, да, и везли на себе под шветрами пачки. Это же стереотип не крыўдны, наоборот, круто, значит, мы такие хитрые, разумные, в любой ситуации выживем. Ну, был таки ранее стереотип, что типа, я не знаю, может, дагэтуль на ўсходзе он есть, что у нас тут все поляки. Стереотип кшталту, что православный русский, там, да, католик, значит, поляк, но белорусов, получается, не существует. Так я просто сам поляк, и мне крыўдно, что
з пункту гледжання многіх усходнікаў тут 99 гродня все палякі, ну это ж не так, конечно, беларусы таксама трохі тут жывуць, але не, крыўдных няма, ну шчыра. Я просто за адметнасць рэгіёнаў, я заўсёды за рэгіяналізм, за нейкую самастойнасць, аўтаномію, і ў гэтым плане такія стэрэатыпы, якія бы не былі, крыўдныя, не крыўдныя, пазітыўныя, негатыўныя, любы стэрэатып грае на плюс, на тое, што мы адметныя, так, што мы чымсьці адрозніваемся, і гэта важна, захаванне нейкай сваёй адметнасці. Мне падабаецца, напрыклад, катацца па поўначы Гродзенскай вобласці, да, там пачынаючы умоўна ад Іўя і вышэй да Астраўца, уздоўж літоўскай мяжы, і разумець, што там все яшчэ Віленшчына. Колькі ўжо гадоў, дзесяцігоддзяў эта мяжа как бы ёсць, але все роўна там для многіх асабліва старэйшых людзей яны разумеюць, што іх цэнтр там Вільня, а не какой-то там Гродно ці Мінск, там этот ці іншы Мухасранск какой-то беларускі. І там это, ну, это ў традыцыі захоўвацца і ў разуменні людзей, да, і это круто. Любы стэрэатып класна, калі ён рэгіяналізму дапамагае. Яшчэ такое пытанне, калі стэрэатыпы мы ўжо трохі разабралі, то вось плюсы Гродна яны даўно ўсім вядомыя. І яны якраз такі звязаныя з гэтымі самымі стэрэатыпамі. Горад культуры, заходні, блізкі да Еўропы. А якія мінусы ёсць у Гродна як у горада? Што раздражняе гарадзенцаў і аб чым яны мараць? Я скажу пра плюсы табе, якія знікаюць імкліва, таму што раней для многіх і нават для мяне быў вялікім плюсам было тое, што мяжа блізка. То есть захацеў там на каву ў Друскіненкай ці ў аквапарку вечарам пакупацца, паехаў Друскінікі, так? Захацеў там па нейкіх справах кудысьці яшчэ, паехаў, так? Або, напрыклад, ну вот увёў Пуцін войскі ў Беларусь, там да захапіў на сёмы там губернію России, а ты быстренько до Польши дополз, там 17 километров у меня от дома до Польши, и все спокойно в Варшаве змагаешься за незалежность краины, да? А зараз межи же закрытые, вот это самое крыўдное. То есть один из немногих плюсов Гродно, вельмі зручное расположение на углу, где Литва, Польша и на Минск больше нормально за трасса М6. Вот этот плюс зараз зник, потому что просто межа закрыта. Калі казаць про минусы іншие, все ж таки, конечно, то, что любой регион у Беларуси, он вельмі недоразвитый. То есть у нас вот есть этот Минск, этот город Вурдалак, да, ненавистный, которому надо вбить его в сердце осиновый кол, как бы, да, чтобы спасти регионы, который смог твои все ресурсы из региона, интеллектуальные, грошовые. То есть, ну, некая региональная политика Беларуси немає, она отсутнейшая. Вельмі регионы недофинансованные многие. И пораўноўваючы там неким давать суседними краинами, вот той там Польша, з якой уже не соромно пораўноўвацца часам, якби там одна региональная реформа 99-2001, калі не помиляюся, годов, там, да, она просто іншы падзел тэрытарыяльны, іншая логіка там падзелу улады і падаткаў зрабіла, ну, просто все для того, каб краіна імкліва развівалася. Просто какие-то рэчы, которые за год можно змяніць. Меж регионов, компетенции и податки. Тут все регионы обделены у Беларуси. Минус — это минскоцентризм. Нафига заставаться у Гродня, штосьці рабіць, тут нешта развіваць, імкнуцца, калі ты поедешь у Минск, и у Минску на кассе в Евроопте ты будешь все равно больше зараблять, там, в 3 разы, чем тут. Транспортно мы вельмі обделены. Калісьці, я памятаю, що у 90-х шли международные цягнікі праз Гродно. Я помню, я катался там с батьками до сваякоў у Польшу, до Варшавы праз Гродно. Тут змянялі, так у Бресте змяняюць этой колы цягнікоў, да, розная шырыня рэек, так у Гродні змянялі, ехали далей. А теперь это все знішчана. Уже там у початку 2000-х ничего такого не было. То есть максимально можно было с Гродно куда добраться толком. Это вот до Кузницы Белостоцкой идти у Белосток. Сиги скинуть на рынке, купить там туалетный папер. Ну, туалетный папер там меньшики купляли ненормальные. Как бы Гродницы купляли лепш товары. Але ну, купить там кавы танные, да, стиральный порошок, подгузники ребенку и вернулся. Размешан Гродно классно. Размещение Гродно не горшее за Брест. Притым Брест, ну и за им Барановичу дали, это реально транспортные хабы, вельмі важные для Беларуси. Брест международно важный. Там живая мяжа. У нас как бы отсутствие ну, региональной политики, инвестиций. Не тебе там паўночны бок нормально поехать немагчыма было, не ў заходні. Вельмі кепска з транспартнай інфраструктурай, асабліва з цягнікамі. Я ненавижу беларускую чыгунку, тому што вось гэта траса з Мінска на Гродно, яна цалкам просто закінутая, забытая. Яна ніколі не будзе хутчэй усё электрыфікавана. Там вельмі павольна ідуць цягнікі, там вельмі дзіўна прыкладзеныя рэйкі, не хапае іх колькасці, там в некаторых месцах толькі одна рельса, да, і типа трэба пропускаць цягнікі, то есть немагчыма размінацца, да, трэба дапасоўваць расклады, спыняцца і пропускаць. У этом плане, конечно, транспорт жах. Ну, добра, што М6 адрамантавалі, хаця вот уже я вяртаўся з Мінску, там добрую частку дарогі атросся, здаецца, не толькі адрамантаваная траса, уже нейкія калдобіны. Транспартны, я лічу, рэгіён не самы зручны, на жаль. Пры тым, што мяжа блізка, а з транспартам праблемы. Я не разумею, чаму так. І рэгіянальны аэрапорт наш, так, на які вялікія спадзевы заўсёды былі, ну ніяк не развіваецца. Там у лепшым выпадку раней летом можна было чартэрам какую-нибудь там Албанію ці Турцыю, Егіпет зганяць. Зараз ну такі карона, зараз у Белаві вялікія праблемы, нікуды ўжо не палеціш. Так што самое існаванне
існаванне аэрапорта ўжо не мае сэнсу на это лета прынамсі. Да і калі ён працаваў на поўны маштаб, все роўна это смешна. То есть параўнаць нейкія рэгіянальныя аэрапорты ў іншых краінах, Беларусі все это дохлыя рэгіянальныя былі. І зноў такі не праблема только Гродна, праблема ўсіх рэгіёнаў. Вельмі дзіўныя межы Гродзенскай вобласці. Там мне па працы часта даводзілася катацца, не толькі там у горадзе быць, а па ўсёй вобласці. Якая логіка, такі Астравецка быў у Гродзенскай вобласці, які супер далёка, максімальна незручна. Паглядзі форму на мапе Гродзенскай вобласці. Куда-то там на поўнач да Смаргоні гнаць, это ідыятызм, да? То есть, понятно, что трэба это все перакраивать. Трэба там какую-нибудь Малатеченскую область адраджаць, там ДАЭ долучаць, не знаю. То есть такие инфраструктурные мне проблемы сюды цікавілі, сюды хвалявалі. А ў астатнім, бо такое жыццё, умоўна, твоё жыццё, яго комфорт, некае грамадскае жыццё, культурнае, яго багацце, все залежыць только ад людзей, хочуць, не хочуць, да? Вось не было ў горадзе нічога толковага. Там з'явілась калісьці галерэя Крыга, да, і стала знакамітай на ўсю Беларусь. Просто таму, што людзі ў гэта ўкладалі, у ідэю ўкладаліся. Знікла галерэя Крыга, з'явіўся цэнтр гарадскога жыцця, тоже такі ледзь не унікальны на ўсю Беларусь. Хотя, конечно, там і ў Магілёве там цэнтр Колацяк, там, да, і Дзецічу, Брэсце, ўсюды такое ёсць. Але ўсё роўна, такія рэчы яны ствараюцца, напрыклад, Гродзенскі цэнтр гарадскога жыцця з-за энтузіязму чагосьці. Неважна, якія ўмовы ў цябе, да, калі ты хочаш что-то зрабіць, как бы імкнешся, вот ты это робіш, да, то есть чаму там Гродна Лайф там признаны ў 2 разы уже базапар, калі не помиляюсь, лепшим региональным выданием Беларуси. Просто потому, что мы пашем, да, работаем хорошо на это. Есть идея, есть некие понятия, как до этой идеи дойти, до ее реализации. И давай пахать, все, работай. Будут выники. Раби пильно и будь вильня, да, там тут, как это говорили, там какие-то наши продки говорят вроде про это. Минусов не так шмат, а ты все плюсы, это плюсы, які виникають з праці людей, да. Все то, чим Гродно може ганаритися, он зараз там все кажуть апошние годы, и мы это популяризуем, что Гродно столица кавы белорусская. Потому что, типа, первая кавярня в истории Беларуси была у Гродня, да, у 1780-е годы яшчэ. И тут заўсёды была такая кавовая штука модная. В міжваенны польскі час 20-30-е годы кавярні гродзенскія цукерні атрымлівалі гран-прі в Ніцце у Франції на конкурсе кондитеров. Вось зараз таксама это такая, скажем, общепитовская тема, она у Гродня моцная, она развивается. Да, вот я помню, были некие туры чуть ли не гастрономичные, слухай, из Минска у Гродна калісьці. Это ж, берется не з ниоткуда, а тому, что есть пассіянарії, да, як это называется. Хаця, якія хочуцца рабіць, да, якім цікава, якім это в кайф, якія намагаюцца это рабіць. До рэчы, пра стэрэатыпы узгадаў, слухай, выпадкова. Згадаў пра туры в кавярню умоўныя. Калісьці ж было вельмі популярна, весь Мінск катался в Гродно па шмоткі. Калі вот не было этих всех галерей Мінск, іншых там Reserved, да, ці крутых крамаў, там Zara, все ж ездили у Гродно ранними организованными автобусами на южный рынок, так званый паўднёвы рынок. Там аўторак был день оптовы, іншыя дні таксама можна было приехать, и купляли шмот. Гродзенцы привозили там с Польши, с Турции, яшчэ адкульсьці з-за мяжы, там одна моя соседка некие там одеяла венгерские, хотя душельку можно привозили ИПшники шмот, а меньшуки целыми автобусами организованными приезжали у Гродня апранацца. Вот это да, такая, это все, это уже не існуе фактично, але многие ж памятаюць. Туристы, вот я кажу, зноў таки, я троху у туристычнай сфере кручусь, туристы постарейшие такие, уже ближе до 50, они прекрасно это помнят, узгадывают и пытаются, а как там южный рынок, еще есть хорошие шмотки дешевые? Я говорю, не, все, та эпоха скончилась. Такое пытанне напрыканцы. Кім ты сябе бачыш у светлым і цудоўным Гродна будучыні? Классное пытанне. Калісьці давно я хотел быть мэром города. Право в тым, что тут кто угодно з мясцовых, калі будзе хорошо. У чым же фішка рэгіянальнай палітыкі ў Беларусі зараз, якая ёсць, да, лукашэнкаўскай рэгіянальнай палітыкі? У тым, што мясцовыя на месцах не кіруюць, да, усе гэтыя там чыноўнікі, мэры, губернатары так званыя, іх же ўсіх прысылаюць здалёк, да. Хто што зараз каранік, гродзенец у Гродня кіруе, это унікальны выпадак. Таму я заўсёды думаю, вот, когда я вырасту и стану мэром, типа, будет хорошо просто потому, что я местный. Уже, то есть не надо быть гением каким-то, просто если ты местный, уже лучше, чем присланный издалека, да, мэр. Калі сур'ёзна казаць, конечно, зараз, ніякай палітычнай кар'еры я б не хацеў рабіць уже, как дзіцячыя, там, юношескія мечты прошли. Мне падабаецца тое, што я раблю. Медыа, медыа такое грамадскае, мы не просто СМИ там з навінамі, не просто пішем про то, што адбываецца, мы сюды стараліся нейкую павестку фармаваць самі, так, рабіць нейкія актыўнасці, мы рабілі офлайн актыўнасці шмат, экскурсіі, нейкія выставы, кнігі выдавалі, то есть такими модераторами культурного жыцця былі. Мне было цікава ўжо таким больш сталым узросце у гэтым кірунку ісці, напэўна, так, нейкіх стварэння адміністравання пляцовак для развіцця грамадскага жыцця, бо я ж не толькі журналіст, я яшчэ шмат вельмі чаго рабіў і раблю ў грамадскай сферы, умоўным трэцім сектары таксама. Тое, што зараз, але інтэнсіўней, больш, лепей і самае галоўнае, конечно, у лепшых умовах, так. Глядзі, калі вот столькі там гадоў нас душылі, а у нас все насамрэч очень круто атрымлівалася. Это уяві сабе, што было б, калі нават просто не то, што не дапамагалі, пересталі мешаць, да, калі пересталі душыць, уже як бы могло все выбухнуць. Дакладна бачу себе звязаным з Гродно. Не хочу нікуды з'язджаць, как бы моя сям'я тут жыве, там
ці не 1,5 стагоддзя, ведаеш, я ўжо казаў там інтэрв'ю «Радыё Свабода», такія Гітлеры, Сталіны былі, цари Миколаи II, что-то мои, знаешь, никуда не съезжали отсюда, что я буду куда-то съезжать. Я вельми хочу приносить корысть тут. Я в этом плане я человек такой довольно консервативный, где народился, там и пригодился. Тому что угодно робить, абы корысть для родного города приносить. Тады падсумаваць сённяшні выпуск я магу так. Мы файна паразмаўлялі з будучым медыямагнатам і босам трэцяга сектара Гродна Алексеем Шотам, а на сённяшні дзень рэдактарам і выдаўцом выдання Гродна Лайф. Дзякуй за змястоўную гутарку. Ну а мне застаецца нагадаць нашым слухачам: не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Нагадваю, што падкаст «Глыбінны народ» і нашы іншыя падкасты ёсць у iTunes, SoundCloud, Spotify ды Google Podcast. Заходзьце на наш сайт, там шмат цікавага можна яшчэ знайсці. Усяго найлепшага. Да пабачэння. Прыязджайце ў Гродна на каву і ў госці ў рэдакцыю Гродна Лайф.